На Пушкінскім мосце ў Магілёве адкрыты рух на адрамантаванай частцы, як і абяцалі будаўнікі, правы бок быў адчынены для транспарту ў нядзелю 24 красавіка. Аўтамабілі зараз рухаюцца па двух паласах, па адной у кожны бок. Адкрыты таксама і тратуар для пешаходу, пакуль часовая агароджа, але па словах будаўнікоў, ужо на гэтым тыдні яе заменяць на пастаянную. Як заявлено у проекте, зараз основные ремонтные работы сконцентрировались на левой части моста. Тут працює спецтехника, специалисты мостобуду демонтуют старые конструкции, в будущем магчыма и полное перекрытие моста. Поведомили у предприятия, але не протяглое для объединения обеих участок моста. Нагадаем, термин сдачи объекта запланованный на конец кастрычника.